Калі вы все яшчэ выкидываете пластиковую бутэльку разом з вечкам, то ведайте, гэта ўжо не модна і бессэнсоўна. Апошнім трендам, які за кароткі тэрмін распаўсюдзіўся па многіх краінах, стаў мэтанакіраваны збор пластикавых вечак з-пад напіткаў, бытавой хіміі і парфумерыі. Мэта ў міжнароднай акцыі высакародная – дапамагчы хворым дзецям у набыцці лекаў і медінвентара. Па словах пінскага куратара праекта Сергея Ковалевича, у Беларусі рух у гэтым напрамку толькі пачынаецца. Эти крышечки идут даже мы собираем на переработку, но все средства, которые мы получаем от этих крышечек, идут на лечение крыши других. Прыватную ініцыятыву ўжо паспелі падхапіць больш за 100 дзіцячых садоў і школ, шэраг навучальных устаноў і буйных прадпрыемстваў краіны. Каб прыцягнуць увагу пенчукоў да акцыі, гарадскі абкам БРСМ вырашыў нават правесці конкурс. Мы вообще выступили с такой инициативой, чтобы сделать такой небольшой флешмоб. Установили сначала урну, провели флешмоб вместе с Пинской школой танца для того, чтобы это событие не прошло незаметно в нашем городе, все-таки привлечь внимание общественности к этой проблеме и через СМИ тоже показать, что у нас есть сейчас в городе такой симпатичный контейнер для сбора пластиковых крышечек. Ну и объявили, естественно, конкурс, который условно называется «Кто больше», будет продолжаться в течение недели. Будем подводить итоги где-то в конце, выявлять победителя. Менш чым за паўгадзіны было сабрана 18 кілаграма вечкаў. Да кантэйнеру падыходзілі дзеці і дарослыя. З вечкамі прыходзілі нават цэлымі сем'ямі. Найбольшы ўнёсак зрабілі прадстаўнікі 3-й школы, адзінай у Пінску з экалагічным ухілам. Наша школа с экологическим уклоном. Мы собираем не только крышечки, мы собираем много чего. И бутылки пластиковые, и бумагу, и таблетки. У нас была акция, когда таблетки просроченные собирали. Беларускія арганізатары праекта «Новае жыццё» у абмен на вечкі спадзяюцца, што ўдалая рэалізацыя так званай ускоснай дабрачыннасці ў іншых краінах стане прыкладам і для жыхароў нашай краіны. Вынікі міжнароднай акцыі і сапраўды ўражваюць. За прыкладна 8 гадоў па ўсім свеце было сабрана каля 300 тонаў пластыку, за які набыта 1100 інвалідных крэслаў. Тацяна Будгусаім, Дзіяна Мішчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».